Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Минск. Кожный год у городе вырастают новые кварталы, улицы, целые районы. Мы привыкли уже до хутких темпов будаўніцтва, но становится все больше индустриальным. Широко применяются буйные блоки, панели. Але что это за куб? Не одразу здагадаешься, что монтируется дом с готовых блоков покоев. А чем он зручнее? Коли 32-кватэрны дом с цеглянными стенами будуецца 8 месяцев, дык гэты дом будет готов крыху больше, чем за месяц. Я по-ранейшаму працую на старым месцы. Теперь мы заканчиваем отделку нового жилого дому. Об бригадзе Петра Блохіна я, здаецца, табе пісала. У мінулым годзе з перадавой брыгады ён перайшоў у адстаючую, каб яе таксама зрабіць перадавой. І паверыш, гэтая брыгада стала ўжо адной з лепшых. Пётр Блохін быў удзельнікам усесаюзнай нарады перадавікоў спаборніцтва за званне брыгад і ударнікаў камуністычнай працы. Бярозаўская ДРЭС – адна з вялікіх будоўляў сямігодкі. Тут пачынаецца будаўніцтва галоўнага корпуса. Ідзе монтаж вялізнага партальнага крана. Гэта адзін з буйнейшых у Савецкім Саюзе. Ён аблегчыць працу будаўнікоў, механізуе многія працаёмкія працэсы. Адначасова вядзецца будаўніцтва жылых дамоў. Брыгада муляраў Мікалая Драніцына змагаецца за ганаровае права называцца камуністычнай. Недалёка той час, калі тут узнімуцца карпусы магутнай электрастанцыі. Тут жыве калгасны бухгалтар. Двухпавярховы катэдж, 4 пакоі. Падабаецца? Нам усім таксама. Таму мы будуем такія катэджы яшчэ і яшчэ. Калі ласка, сёння зноў наваселле. У сям'і маладых заатэхнікаў Геннадзя і Марыі Мірончыкаў. Сябры віншавалі падарункамі, але найлепшы прынесла ў дом сама гаспадыня, новага члена сям'і. Такіх наваселляў за год было 100. Дапазна працягвалася сустрэча, прыемная і гасцям, і гаспадарам.